Трэба зыходзіць з таго, што пераможа на гэтых выбарах, калі гэта можна слова ўжыць, прэзідэнтам Расіі пасля прэзідэнцкіх выбараў стане Владимир Путин. Адпаведна, я мяркую, ён можа не адразу, але даволі хутка пачне ўзмацняць ціск на Беларусь з мэтай вярнуць тыя грошы, адбіць, так бы мовіць, тыя ахвяраванні, тыя прэферэнцыі, якія Масква прадаставіла афіцыйную Менску ў апошнім часе. У якасці кампенсацыі Масква, хутчэй за ўсё, будзе патрабаваць найбольш прыватныя кавалкі беларускай эканомікі. Это нафтаперапрацоўку, Беларусь калій, магчыма, яшчэ нешта. Беларускім уладам гэта не вельмі будзе спадабацца, таму яны будуць супраціўляцца, але, на жаль, у сённяшніх абставінах для супраціўлення ўжо рэсурсу ў іх вельмі мала. Адзінае выйсце – гэта аднавіць адносіны з Захадам, бо менавіта там знаходзяцца і вялікія грошы, і тэхналогіі, якія дапамогуць мадэрнізаваць нашу эканоміку. На дадзены момант цяжкасцю беларускае кіраўніцтва на гэта можа пайсці, бо Захад патрабуе ад іх такіх крокаў, на якія яны на сённяшні дзень не гатовыя.